Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з вершам Мар'яна Дуксы «Ці так чытала?». Твор вывучаецца на уроках літаратурнага чытання ў 3 класе. Мар'ян Дукса «Ці так чытала?». Так чытала, так гартала, аж пакуль не цёмна стала. І ў суботу, і ў нядзелю я на літары глядзела. З кніжкай ела, з кніжкай спала, з кніжкай па двары гуляла. З ёй у сад хадзіла я, з ёй была ля ручая, з ёй сядзела рана-рана ля блакітнага экрана. Нават кнігі не закрыла, як з сяброўкай гаварыла. Над вячоркам звонка-звонка зноўку шастала старонкай. Так вучыла, так гартала, толькі 3 атрымала. Можа, я не так чытала? Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і закончылі мы чытанне верша Мар'яна Дуксы «Ці так чытала?». Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу.